Прывітанне, дарагія сябры, гэта ваш Альберт, зноў па-беларуску. Я ведаю, што шмат з вас чакаў новага, скажам, апдэйта аб гэтым, што я раблю. І сёння якраз хачу вам расказаць, што змянілася ў маім жыцці з таго моманту, калі я пачаў вывучаць беларускую мову. Вось. Спачатку я зусім не думаў, што беларуская мова так моцна паўплывае на тое, хто я ёсць сёння. Год таму, калі я ўжо вывучаў мову, я зусім не думаў, што праз год я ўжо дзесьці дам 4 ці 5 інтэрв'ю па-беларуску, ўжо забыўся, колькі іх было. І што таксама, што Беларусь мне так моцна зацікавіць. Вось спачатку я думаў, проста будзе прыгожа вывучыць гэтую мову, таму што яна такая мілагучна і таксама проста вельмі блізка да польскай. І я хацеў свае, скажам, мяжы моўныя пашыраць. Але так адбылася, што мне вельмі спадабалася беларуская філалогія. Я застаўся на гэтым факультэце і ўсё ж такі таксама паехаў у Беларусь. Уражанні проста цудоўныя з Беларусі. Таксама я здымаў гэтыя ролікі, як я спачатку, шчыра кажучы, я вось убачыў, што яны не так папулярныя, як я б хацеў. Але потым нешта адбылася, не ведаю, ўжо дзесьці там 3 месяцы пасля таго, як я усе вось іх выклаў у інтэрнэт, у YouTube, дарэчы. І там людзі пачалі вось прыходзіць глядзець гэтыя ролікі. І вось гледзячы па каментарах, вось мне здаецца, што усім падабаецца, як палякам, так і беларусам. Спадзяюся, вас цяпер шмат на гэтым маім маленькім канале. Ну і вось я паглядзеў гэты ролік, які я здымаў у жніўні, гэта было канец жніўня. Так. Гэты ролік, які я здымаў у канцы жніўня, яму ўжо 3,5 праглядаў. Гэта шмат. Гэта вось я проста не чакаў гэтага, скажам, рэзультата. І вялікі дзякуй вам, што вы праглядзелі яго. Я ведаю, што тады мая беларуская мова, яна была вельмі, вельмі смешная. Я амаль нічога не мог сказаць. Ну вось там шмат памылак было. І проста, але вось хачу вам таксама сказаць, што гэта самая важная справа у вывучэнні моў, каб проста не баяцца і гаворыць, і размаўляць. І вось гэты ролік цяшыцца яшчэ поспехам. Гэта вельмі крута. Я спадзяюся, што гэты таксама будзе збярэ некалькі праглядаў, там 100 ці 200. І так. Вось як гэтая беларуская мова на мяне паўплывала. Я ў зусім іншым месцы ў сваім жыцці. У мяне ёсць тое, чым я хачу займацца, можа быць, не прафесійна, але, скажам, так хобістычна. Проста Беларусь мне вельмі падабаецца, я хачу падтрымліваць гэтую культуру сваімі дзеяннямі. І ўсё ж такі таксама гэтыя ролікі, думаю, нейкі ўклад свой маю ў тое, каб Беларусь стала больш вядомай у Польшчы і не толькі,
Дарэчы, хачу перакласці свае ролікі таксама на англійскую мову, калі будзе час, а яго няшмат, яго зусім няшмат. І можа быць таксама, калі прыеду ў Беларусь у гэтым годзе, спадзяюся, яшчэ не ведаю, яшчэ няма гэткіх планаў. Але думаю, на англійскай мове ці на італьянскай можа было б крута, каб нешта, скажам, стварылася. І я магу калісьці гэта зрабіць. Калі ў вас ёсць нейкія пытанні пра мяне ці пра нешта, ну вось я вам пра фізіку ці пра матэматыку не адкажу, але пра вось пра Польшчу, пра Беларусь, пра вывучанне моў ці іншыя справы, вось задавайце гэтыя пытанні. І ўсё ж такі спадзяюся, што хутка пабачымся у наступным фільме, калі не па-беларуску, па-польску, можа быць, ці па іншай, на іншай мове. Дарэчы, сябры, яшчэ адно. Я думаю, вось я не хачу, каб на маім канале было шмат, скажам, тэмаў, таму што тады людзі не прыходзяць, не глядзяць гэтых ролікаў. То бок, калі вас будзе шмат і калі у вас ёсць гэткае жаданне, я магу таксама стварыць канал па-беларуску. Гэткі канал, на якім я буду толькі выкладваць ролікі на беларускай мове. І калі у вас будуць такія жаданні, вас будзе дзесьці там збярэцца на некалькі сотняў людзей, я магу паспрабаваць гэта зрабіць. Думаю, ну, можа быць крута, можа нам нешта там з гэтага выйдзе таксама, і мы будзем стварым нейкую, скажам, супольнасць беларускамоўных людзей. І калі хочаце, проста пішыце таксама, што падтрымліваеце гэтую ідэю, і я пастараюся, калі будзе вольны час, нешта прыдумаць, каб было таксама цікава. Вось цяпер да пабачэння.